Дзеці паелі, мама прыбіраецца. Гэта я выкінуў у кантэйнер для пластыка, а гэта, на жаль, у нашай краіне не пераапрацоўваецца. Вы ведалі, што ёсць шмат відаў розных пластыка, і толькі 4 з іх падлягаюць пераапрацоўцы ў Беларусі. Сёння навучымся разбірацца з імі і берагчы свет вакол сябе. Яшчэ паразмаўляем з вамі пра пачуццё непатрэбнасці. Здараецца з вамі такое. Гэта нахабная хлусня. Будзем перамагаць яе з дапамогай Божага слова. Таксама пачытаем вершы і дададзім крыху прыгажосці ў гэты свет. Бо быць жанчынай – гэта дар Божы. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчаткі! Мяне завуць Тацяна Немчанінава і гэта перадача «Жанчыны надзеі». Не ведаю, як вы, а я з вялікай нецярплівасцю чакала нашай сустрэчы. Гэтая жаночая супольнасць дапамагае мне не быць самотнай у сваіх думках, клопатах. Адчуваю, што вакол ёсць шмат жанчын, якія штодня сутыкаюцца з тымі ж пытаннямі. Тут ніхто ні з каго не смяецца, не прыніжае, не лічыць праблемы бліжняга нявартымі. Мы шчыра дзелімся і ведаем, што будзем пачутыя і прынятыя. Дзякуй вам за гэта. У мінулай перадачы мы высветлілі, што суперсіла жанчыны – гэта дадзенае ёй Богам уменне клапаціцца. Клапаціцца не толькі пра людзей, але і пра месца, у якім мы жывем. Як мы можам быць карыснымі для сваёй планеты не на словах, а канкрэтнай справай? Пагаворым у рубрыцы «Лекі для цела». У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Ісус пакінуў нам адно з галоўных прыказанняў «Любі бліжняга свайго як самога сябе». Таму шчасце немагчыма будаваць на няшчасці іншага. Будзем клапаціцца пра сябе, пра бліжняга і пра нашчадкаў, якім застануцца гэтая зямля і паветра пасля нас. Гаворка пойдзе сёння пра экалогію, а дакладней перапрацоўку смецця. У сярэднім кожны беларус, я і вы, выкідвае больш за 400 кілаграмаў смецця за год. Калі з ім нічога не рабіць, мы ўсе хутка апынемся на адным вялікім сметніку. Што канкрэтна сёння магу зрабіць я? Падзялюся з вамі сваім прыкладам. Я завяла дома 3 сметніцы. У адну складаю пластык, у другую паперу, у трэцюю тое, што не падлягае пераапрацоўцы. Старыя батарэйкі абавязкова выносім у адмысловыя кантэйнеры, якія ёсць у шматлікіх крамах. Рэчывы, якія выдзяляюцца з батарэек, небяспечныя для жыцця, таму выкідваць іх проста на сметнік – сапраўдны грэх, як пакушэнне на жыццё. Шкло я мыю, ачышчаю ад этыкетак і выношу ў кантэйнер на сметніку з надпісам «Шкло». Дарэчы, вы ведалі, што пластык для пераапрацоўкі таксама трэба мыць і сушыць. А вось кардонныя каробкі ад піцы ў Беларусі не пераапрацоўваюць. Макулатуру прымаюць толькі чыстай, нават вокладкі ад старых кніг трэба аддзяляць. Харчовыя рэшткі дома мы перамольваем у дыспоўзеры. Гэта адмысловае прыстасаванне, яно ўсталёўваецца ў ракавіну на кухні і знішчае ўсе арганічныя адкіды. Нават косткі ад курыцы і арэхавае шалупінне. А на лецішчы ладзім кампост. І наваколле не забруджвае, і для зямлі карысна. Вы ведалі, што ў Беларусі пераапрацоўваюць не ўсе віды пластыку. Яго тып пазначаны маркіроўкай у трохвугольніку са стрэлачак. Імі штампуюць усе пластыкавыя рэчы і пакункі. Новае жыццё на нашых заводах даюць рэчам з маркіроўкай 1, 2, 4 або 5. Трэці від пластыка увогуле не пераапрацоўваюць. А вось 6, у якую часта змяшчаюць ёгурты і смятану, пераапрацоўваецца ў іншых краінах, але, на жаль, не ў Беларусі.
Падаецца крыху замарочаным, але сартаваць смецце нескладана, калі прызвычаецца. Мыць, сушыць тару я прывучыла нават дзяцей. Яны з цікаўнасцю шукаюць на пластмасавых рэчах код, ужо самі адрозніваюць, кідаем у вядро з пластыкам альбо ў агульнае смецце. За 2022 год паказчыкі другаснага выкарыстання сыравіны ў нашай краіне сур'ёзна павялічыліся. Другое жыццё знаходзіць 32% адкідаў. Для параўнання ў Германіі 65%. Інтэрактыўную карту, дзе размяшчаюцца пункты збору адкідаў ды іншых непатрэбных рэчаў, вы знойдзеце на сайце greenmap.by. А вось поліэтыленавыя пакункі, якія прадаюць на касе, не пераапрацоўваюцца. Нават так званыя біяраскладальныя пакеты адпраўляюць проста на звалку, а там няма умоў для іх раскладання. Таму для пакупак лепш трымаць хлопкавую торбу ці модную авоську, і нескладана, і эканомна. Увогуле, перапрацоўка смецця – гэта добра, але не вырашае ўсе праблемы. Чым больш адкідаў мы ствараем, тым больш дзяржава выдаткоўвае грошай на разборкі з імі. Толькі ў 2022 годзе ў сферу збору і перапрацоўкі камунальных адкідаў з бюджэту Беларусі скіравана больш за 178 мільёнаў рублёў. Перапрацоўчыя заводы, як і любыя іншыя, забруджваюць паветра. Да таго ж, бясконцая перапрацоўка немагчымая. Кожная рэч рана ці позна стане для гэтага непрыдатнай. Нават у Германіі пластыкавыя бутэлькі толькі на 30% складаюцца з перапрацаванага матэрыялу. Астатнія 70% – гэта новы пластык, атрыманы з сухой нафты. Самы эфектыўны спосаб вырашыць праблему адкідаў – гэта адмовіцца ад выкарыстання лішніх рэчаў. Я вырашаю змяншаць колькасць рэчаў у шафе, не набываць таннае адзенне на адзін сезон, не спакушацца на зніжкі, акцыі, спажываць свядома і толькі неабходнае, чыніць старое, адмаўляцца, выкарыстоўваць другасна. Таксама сваёй сям'ёй мы адмовіліся ад традыцыі запускаць паветраныя шары ў неба. У іх заблытваюцца і гінуць птушкі. Не набываем штучныя кветкі на могілкі. Яны хутка страчваюць выгляд, але вельмі няхутка раскладаюцца і моцна забруджваюць асяроддзе. Толькі жывыя зрэзаныя кветкі. Магчыма, вам падаецца, што экалагічнае жыццё – гэта як другая праца, вымагае і сілы, і час, але Бог даў заданне чалавеку клапаціцца пра зямлю. Памятайце ў другім раздзеле быцця: «І ўзяў Господ Бог чалавека і змясціў яго ў садзе Эдэм, каб абрабляў яго і захоўваў яго». Гэта датычыць кожнага з нас. Мы павінны вучыць дзяцей і ўнукаў беражліваму стаўленню да ўсяго, што ім падарыў Бог. Вучыць на ўласным прыкладзе. Пераварыце гэтую інфармацыю і паслухайце спеў пра цудоўны сусвет, які стварыў Господ і даверыў нам. Выконвае гурт «Прадвеснік». Ад горных вяршыняў да хваляў марскіх чудзен сведчанне голас стварэнняў тваіх. Ад восеньскіх фарбаў да кветак вясных всё жывое пяе свае спевы хвалы. Абвяшчае ты бясконцы, неабсяжны, зоркі ў небе стварыў імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духам скарыся, з вуснаў пяецца хвала. Непараўнальны загадвае хмарам і безнавальніц, хто снягі рассыпае з нябесных паліц. Сонца хто запаліў, што святло нам нясе,
хто сході ночі прохолоду дає. Яго славі ти бясконцы, необсяжны, зоркі ў небе стварыў і імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духом скарыўся, з вуснаў каецца хвала. Непараўнальны Бог, непараўнальны Бог. Ты бясконцы, необсяжны, зоркі ў небе стварыў і імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духом скарыўся, з вуснаў каецца хвала. Непараўнальны Бог, ты бясконцы, необсяжны, зоркі ў небе стварыў і імёны ім даў. Непараўнальны Бог, непахісны, всемагутны, духом скарыўся, з вуснаў каецца хвала. Непараўнальны Бог. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Праект «Жанчыны надзеі» з'яўляецца міжнародным і выходзіць на 70 мовах свету. Зараз я зачытаю пасланне, якім з вамі хоча падзяліцца міжнародны дырэктар трансусветнага радыё Сьюзі Пек. Гаворка пойдзе пра незапатрабаванасць і пачуццё бескарыснасці, якое, магчыма, знаёмае вам. Хачу падзяліцца гісторыяй адной жанчыны, у якой, верагодна, многія пазнаюць сябе. Яна выйшла замуж у 18 гадоў, нарадзіла 3 дзяцей і прысвяціла сябе сям'і. Цягам 20 гадоў кожны яе дзень быў працоўным. Прыборка, пранне, прасаванне, гатаванне, урокі, заняткі, выхаванне. І так кожны дзень. Калі дзеці выраслі і сталі самастойнымі, яна адчула сябе стомленай. Усё сваё жыццё забывалася пра сябе. Яна так і не прымяніла сваю адукацыю, не збудавала кар'еру, не пайшла на ўсе курсы, пра якія марыла. Яна адчувала, што нікому не патрэбная і нічога не значыць. Дзеці сталі самастойнымі і больш не мелі патрэбы ў ёй. Яе роля хатняй гаспадыні, маці, настаўніцы, адваката, кухара, псіхолага, доктара скончылася. Што ёй цяпер рабіць? Ці не нагадвае гэтая гісторыя вашу сітуацыю, дарагая дзяўчынка? Гэта здараецца са шматлікімі жанчынамі. Часта мы не маем магчымасці сумяшчаць сям'ю і працу. А калі жанчына вызваліцца ад загружанасці домам і сям'ёй, здаецца, што ўжо позна пачынаць нешта новае. Калі гэта датычыцца вас, то паверце, вы не самотныя ў сваім перажыванні. Сёння мы паслухаем асаблівае пасланне да кожнай з нас. І няважна, маладыя вы ці ва ўзросце, фізічна прывабныя ці не, адукаваныя ці не, здаровыя ці хворыя, багатыя, бедныя, кожная з нас можа знайсці суцяшэння ў тым, што Бог, наш стваральнік, бачыць нас незвычайнымі. Для Бога кожная з нас непаўторная. Для яго вы не проста адна з мільёна, кожная асаблівая, таму што Ён так стварыў нас. І калі вы адчуваеце сябе непатрэбнай, гэта зусім не значыць, што так думае Бог.
Адкрыўшы Божае Слова, мы можам знайсці шмат узрушаючых вершаў пра яго безумоўную любоў. Слаўце Господа, бо ён добры, бо навякі міласэрнасць яго. Псальм 136:1. Вы чулі? Навякі, назаўжды. Ці Ісая 43:4. Ты стаўся ў вачах маіх дарагім і слаўным, і я люблю цябе. Як цудоўна ўсведамляць, што Бог любіць асабіста мяне. Памятаеце, Бог усемагутны, яму не патрэбны толькі маладыя, моцныя, багатыя, адукаваныя. Многія біблійныя гісторыі кажуць нам пра тое, што Бог выбіраў слабых і нязначных людзей, каб выконваць яго асаблівыя даручэнні. Думаю, што амаль усе ведаюць гісторыю пра Йону. Ён быў пакліканы служыць прарокам, і Бог гаварыў з ім напрамую. Бог даў Йону даручэнне ісці ў Нініву, вялікі горад, і прапаведаваць там пра Божае пакаранне за грахі жыхароў. Бог хацеў, каб людзі мелі магчымасць выправіцца і адмовіцца ад сваіх грахоў. І тое, пра што павінен быў сказаць Йона, гэта літасць і любоў Бога да жыхароў Нінівы. Але Йона быў слабым чалавекам. Ён баяўся гэтых людзей і не хацеў ісці да іх. Ён пайшоў у адваротны бок. Йона знаходзіўся на караблі, калі разгулялася бура, і яго выкінулі за борт. Але Бог паклапаціўся пра Йону і паслаў вялізную рыбу, якая ўратавала яму жыццё. Так, ён апынуўся ў страўніку кіта і заставаўся там 3 дні. Можаце ўявіць сабе, як цёмна і непрыемна там было. Гэта прывяло Йону да пакаяння, і ён узмаліўся да Бога. Бог бачыў абставіны Йоны і чуў яго малітву. Ён загадаў рыбе выплюнуць яго на сушу. Нават калі Йона быў непаслухмяны, Бог працягваў любіць яго, таму што яго любоў вечная. Бог даў Йону яшчэ адну магчымасць выканаць яго заданне, і на гэты раз Йона паслухаўся і пайшоў у Нініву. Ён прапаведаваў там, і людзі пакаяліся. Усе ад дзяцей да старых схілілі свае галовы перад Богам усёй зямлі у малітве і змянілі сваё жыццё. Йона быў слабым чалавекам, і тым не менш Бог выкарыстоўваў яго для выканання складанага задання. Калі ён змог выкарыстаць слабога і непаслухмянага Йону, то ён можа выкарыстаць і вас, і мяне. Усё роўна, хто мы і што зрабілі ў сваім жыцці. Нашая сацыяльная пазіцыя і жыццёвыя навыкі нічога не значаць для Бога. Нам не трэба думаць нават на хвілінку, што мы не патрэбныя. У Евангелі чытаем, што Бог паслаў Ісуса на зямлю, каб прапаведаваць бедным, бяздольным, сляпым, кульгавым, людзям са знішчаным сэрцам. Калі Ісус нарадзіўся, памятаеце, яго паклалі ў яслі, кармушку для жывёлы. Яго зямны тата быў цесляром, а маці Марыя была яшчэ зусім юнай. Яны былі простымі, беднымі людзьмі. Пра нараджэнне немаўляці было сказана каму? Пастухам, самым бедным людзям ізраільскага грамадства. Яны прыйшлі ў хлеў і пакланіліся Хрысту. Калі Ісус ужо выйшаў на служэнне, ён набраў 12 вучняў. Амаль усе з іх былі простымі людзьмі, напрыклад, рыбакамі. Яны не мелі вышэйшай адукацыі, у кожнага былі свае слабасці. Але Ісус змяніў іх. Яны здабылі сілу. Гэта паказвае, што Бог не выкарыстоўвае дасканалых людзей. Нам не трэба быць дасканалымі, каб працаваць для яго. Дарагая дзяўчынка, паверце, вы займаеце асаблівае месца ў Божым сэрцы. Вы займаеце асаблівае месца ў сэрцы Ісуса. Толькі падумайце пра гэта. Вас ніхто не можа замяніць. Усемагутны Бог не мае патрэбы ў нашай дапамозе. Але Біблія кажа, што яго радасць будзе няпоўнай без кожнага з нас. Ён чакае вас з распасцёртымі абдымкамі. Аддайце яму свой боль, крыўду, расчараванні. Усё, што вам трэба, гэта папрасіць прабачэння ў Бога і дазволіць Ісусу ўвайсці ў ваше сэрца і ваше жыццё. Прыміце Божую любоў сёння.
Разам з ёй вы атрымаеце дар ласкі, якая зменіць пачуццё непатрэбнасці і нязначнасці любоўю і святлом. Давайте разам помолимся. Отец наш небесны, дзякуем за тое, што даў нам жыць на гэтай зямлі. Дзякуем за ўсе твае дабраславенні для нас і просім за тых слухачак, якія адчуваюць сябе непатрэбнымі. Замяні гэтыя разбуральныя пачуцці тваёй ласкай. Дапамажы кожнай з нас быць карыснай для цябе. Дапамажы любіць цябе, як ты любіш усіх нас. У імя Ісуса Христа. Амен. Любов Христова, яна як сонце, що сяє в небі над всьою землею. Любов Христова, що поравнаться змогло б у світі з любов'ю той. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне знов до неба мяне вела. Любов Христова, там на Голгофе страдав Збавитель за грешних нас. Любов Христова у покутах тяжких от страшной доли Христос нас спас. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вела. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў да неба мяне вела. Любов Христова, яна і сьогодні до себе всіх клича. Прийди тепер, іди до Ісуса, спішайся хутка, покуль відкрита до Бога дзвер. Любов святая, любов Христа, яна заўсёды со мной была. Калі я падаў, пяшчотна падымала, і зноў
адна падымала і зноў да неба мяне вяла. Калі я падаў, пяшчотна падымала і зноў да неба мяне вяла. Скарбонка. Любоў Ісуса не толькі трымае нас у гэтым жыцці, але і вядзе да неба у жыццё вечнае. І гэта самы каштоўны яго падарунак. Варта ва ўсе часы і добрыя, і не самыя лепшыя фокусавацца менавіта на гэтым. І напрыканцы ў нашай паэтычнай скарбонцы паслухаем верш Дар'і Шэйнай, адрасаваны сябру, магчыма, менавіта вам. Ён так і завецца сябру. Зірні, як прыгожы туман на ўзыходзе, прыгледзься да неба, як сонца заходзіць, імгненна ў чароўную казку трапляеш. Якіх яшчэ цудаў ад Бога чакаеш? Калі гэта ўбачыш і сэрцам адчуеш, ад Творцы адзіную праўду пачуеш. Ён любіць цябе больш за неба і сонца, за зоркі, зямлю, бег сусвету бясконцы. Жадаю табе адрадзіцца ў веры, ды Господу шлях свой жыццёвы даверыць, быць верным, любіць, ды параіць хацела б ніколі сумневаў не мець, як я мела. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Дарагія сёстры, сёння мы навучыліся з вамі правільна сартаваць смецце, клапаціцца пра зямлю, якую Господ даверыў нам, пераканаліся ў яго любові, якая не залежыць ад нашых характараў і абставінаў, і добра правялі час разам. Спадзяюся, пасля гэтай сустрэчы ў вашым жыцці з'явіцца яшчэ больш святла, прыемнасці і любові, а магчыма, і новае вядро для пластыка ці паперы. Я, Тацяна Немчанінава, развітваюся з вамі на тыдзень. Буду вельмі чакаць вас тут, дарагія дзяўчынкі. Життю і дав
жанчыны надзеі.